Працягваем выпуск. Гомельскае абласное аб'яднанне прафсаюзаў папаўняецца новымі пярвічкамі. У першым паўгоддзі ў рэгіёне створана 108 арганізацый. Амаль усе з'явіліся ў прыватных кампаніях. Цяпер іх працоўныя калектывы пад абаронай прафесійных саюзаў. Аб гэтым не толькі гаворка ішла на сённяшнім пасяджэнні прэзідыума Савета абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Абмяркоўваліся таксама вынікі работы юрыдычнай службы. Зараз у яе саставе 13 прававых інспектараў, якія прадстаўляюць інтарэсы членаў прафсаюзаў у судах. Так, за 6 месяцаў 2019 года па просьбах працоўных падрыхтавана 67 працэсуальных дакументаў у судовыя органы, а таксама 7 апеляцыйных і наглядных скаргаў на рашэнні судоў. Дзякуючы мэтанакіраванай дзейнасці прававых інспектараў на свае працоўныя месцы вярнуліся 6 незаконна звольненых грамадзян. На карысць членаў прафсаюзаў спагнана ў тым ліку і ў судовым парадку каля 220 тысяч рублёў. Такое паняцце, как прафсаюзная юрыдычная служба в прафсаюзах Гомельской области появилось относительно недавно. В ноябре 2018 года при правовой инспекции Федерации прафсаюзов Беларуси была создана прафсаюзная юрыдычная служба. Основное направление данной службы – это юридическое сопровождение от этапа составления проекта искового заявления до непосредственно представление в суде первой инстанции и также в апелляционной инстанции.